Супрацоўніцтва і дабрачыннасць. Ганаровы консул Рэспублікі Беларусь у горадзе Люцэрне, Швейцарыя, Герман Александр Бейелер знаходзіцца з афіцыйным візітам у Віцебску. Адна з кропак маршруту – Віцебскі сацыяльны пансіянат на Дзвіне. Тут пастаянна пражываюць і праходзяць рэабілітацыю людзі з інваліднасцю. 3 снежня ў календары нашай краіны пазначаны як Дзень інвалідаў. Спадар Бейелер расказаў пра сваю работу з беларускай дыяспарай у Швейцарыі і пра тое, як даведаўся, што сам мае беларускія карані. Ганаровы консул перадаў установе грашовы сертыфікат на $10 000. Сродкі плануюць накіраваць на пакупку рэабілітацыйнага абсталявання. Моя миссия – клопат пра грамадзян Беларусі на тэрыторыі Швейцарыі, і таксама я імкнуся дапамагаць Рэспубліцы Беларусь. Раней мы дапамагалі дзіцячым дамам і дамам для людзей з інваліднасцю. Зараз маем намер дапамагчы Віцебскаму сацыяльнаму пансіянату. Прыемна зрабіць невялікі падарунак людзям, тым больш напярэдадні Раства. На сегодняшний день у нас очень развита медицинская база. Только у нас работает штатный невролог, штатный психиатр, штатный зубной врач. Люди ежедневно занимаются клубной кружковой работой. Это различные направленности лечебно-трудовые мастерские. У нас есть ванно-банный комплекс, комплекс оздоровительных процедур, соляные пещеры, 9 трудовых мастерских и 14 кружков клубов по интересам. Зараз у сацыяльным пансіянаце на Дзвіне звыш 330 пастаяльцаў, самому старэйшаму з іх 103 гады. Ва ўстанове некалькі профільных аддзяленняў, у тым ліку абілітацыі і рэабілітацыі, працоўнай майстэрні. Зараз у пансіянаце ідуць работы па рэканструкцыі памяшканняў.